Разблытваць здарэнне і атрымліваць станоўчы вынік. Менавіта гэтае імкненне прыцягнула ў прафесію старшага оперупаўнаважанага Ірыну Малянок. У раённы аддзел унутраных спраў яна прыйшла па размеркаванні. На сёння яе стаж у вышуку каля 17 гадоў. Опрашиваем, выезжаем на место происшествия, чтобы непосредственно более детально изучить личность. Возможно, нужно запросить сведения о детализации телефонных соединений, наличии абонентских номеров. Это все по крупицам собирается, ну и складывается портрет. Асноўны напрамак дзейнасці Ірыны – вышук без вестак прапаўшых, абвінавачаных і даўжнікоў. Дробязяў тут не бывае. Вывучаецца ўсё ад кантактаў асобы да роду дзейнасці. За кожным знойдзеным свая гісторыя. Было сообщение о исчезновении дедушки, который ушел в лес за грибами. В силу того, что он в возрасте был и провел 2 дня в лесу, он не смог уже самостоятельно выбраться. Благодаря поискам мы смогли его вывести из леса и передать родным. На працягу апошніх 5 гадоў у рэгіёне ідзе скарачэнне колькасці злачынстваў па лініі крымінальнага вышуку. Іх раскрывальнасць за 2025 у савецкім раёне Гомеля адна з лепшых. У аснове добрых паказчыкаў напружаная штодзённая праца. Общий процент раскрываемости данных преступлений составил 84,6. Этому способствовала и ежедневная работа, кропотливая сотрудников уголовного розыска, которые в том числе в выходные дни, находясь на дежурстве, предпринимают все усилия для раскрытия данного вида преступлений. Также стоит отметить, что высокой раскрываемости нам удалось добиться благодаря развитию республиканской системы мониторинга общественной безопасности. Ні камерамі відэаназірання адзінымі, парадак на вуліцах і масавых мерапрыемствах немагчымы без патрульна-паставой службы міліцыі. Іх кругласутачная праца дазваляе прадухіліць правапарушэнне і затрымаць злачынцаў. Патрульный милиционер в первую очередь должен обладать терпением, потому что граждане не всегда правильно реагируют на сотрудника милиции. Второе качество – быть физически развитым, так как непосредственно при задержании любого правонарушителя в случае оказания неповиновения сотруднику милиции, сотрудник милиции должен уметь предотвратить данное противостояние. У сваё прафесійнае свята вартавыя парадку прымаюць віншаванне, не адыходзячы ад спраў. Кожны дзень на працоўных месцах яны супрацьстаяць злачыннасці і ахоўваюць правы і маёмасць грамадзян. Менавіта дзякуючы хуткаму рэагаванню і зладжанай працы міліцыі абстаноўка ў вобласці знаходзіцца пад кантролем. Алеся Федарцова, Александр Чернышевич, телерадиокомпания «Гомель».